Гісторыя існавання лялечных прадстаўленняў, што называліся вяртэп, яселка або батлейка, сягае ўглыб стагоддзяў. Вандроўныя тэатры былі характэрнымі для кірмашоў у сярэднявечных еўрапейскіх гарадах. Само слова «батлейка» паходзіць ад назвы знакамітага горада Бэтлеема. Пераважна гэта былі лялечныя спектаклі і гісторыі з часоў цара Ірада, а з цягам часу узбагаціліся разнастайнымі тэмамі. Асаблівую папулярнасць батлейка набыла на абшарах колішняй Рэчы Паспалітай і Вялікага княства Літоўскага. У часы пераследу рэлігіі разам з біблійнымі і хрысціянскімі тэмамі і каштоўнасцямі батлейку чакаў заняпад. У наш час, калі расце папулярнасць касцёла, асабліва сярод моладзі, расце таксама і цікавасць да нашых старых традыцый, да аднаўлення гістарычных абрадаў і мастацтваў. У нашай парафіі мы таксама імкнемся насычыць жыццё цікавымі і яскравымі падзеямі, каб яны былі блізкія чалавеку нашага часу, а таксама і сілкаваліся моваю і традыцыямі продкаў. У дні падрыхтоўкі і святкавання Дня Божага нараджэння у навагодняй атмасферы цудадзейнасці і дабрыні адбываецца гэты дзіцячы спектакль. Ён сагравае душы парафіянаў усіх узростаў, а асабліва прыносіць радасць дзеткам. Сёлетняе прадстаўленне адбылося акурат 25 снежня на свята Божага нараджэння. Кожны ўдзельнік змог праявіць свой талент і адчуць радасць ад супольнай творчасці. Нават гледачы спектакля былі інтэрактыўна задзейнічаны ў дзействе і амаль як на тэлебачанні жвава рэагавалі на заклікі, якія былі бачныя на вялікім экране, ахвотна пляскалі ў далоні, крычалі і тупалі нагамі. Артысты былі апранутыя ў прыгожыя строі. Дзетак чакалі вясёлыя сюрпрызы, смачныя пачастункі ад святога Мікалая, каляровыя шарыкі, смех, жарты і прыгожая музыка. Атрымалася сапраўднае свята і ў значэнні вясёлае мерапрыемства, і ў значэнні святасць, святарнасць, боскасць. Так касцёльнае жыццё паступова становіцца часткай нашага мірскога, напаўняецца сапраўдным першасным зместам святога Божага нараджэння, а свята робіцца актуальным і супольным.